У беларускай мове першы вясновы месяц сакавік, таму што ў гэту пару пачынае рухацца сок у дрэвах, то вось і называюць сакавік. У Францыска Скарыны ў падарожнай кніжыцы гэты месяц абазначаны як марец. І вельмі падобная назва ёсць у сучаснай польскай мове. Мажац называецца першы вясновы месяц. Падобна да беларускай і тое, як называюць украінцы першы вясновы месяц. Кажуць березень, бо бярозавы сок ідзе. Ну а ў Беларусі, мабыць, сакавік не на дрэва звяртаецца ўвага менавіта на сок, таму што не толькі бярозавы, а яшчэ і кляновы сок збіралі. Ён першы пачынаў ісці, асабліва на поўдні Беларусі, прыкладна ад паловы сакавіка, а потым ужо ў канцы пачынаўся бярозавік. Паходжанне месяцаў вось падобнае да марец, март, мажац, яны звязаны з рымскай імперыяй, ад таго часу ідуць, і ёсць легенда, што гэта Рэм і Ромул, тыя дзеткі, которых ваўчыца ў Рыме выкарміла, абвясцілі такую назву месяца. Была яна дадзеная ў гонар бога Марса. Апроч гэтага, Марс быў апекуном жывёлагадоўлі, гаспадаркі і таксама абагаўляў, з'яўляў сабою творчыя сілы і сілы прыроды. Была ў сакавіку, у марце, у мажацы таксама і жаночая частка святкаванняў. Яна прыходзілася на дзень вясновага раўнадзенства. У рымскай імперыі гэта свята называлася Квінкватрус, і ў ім уганароўвалі Мінерву, тую багіню, которая была апякункай жаночай творчай працы, хатняга рукадзелля і ўсяго, што рабілі жанчыны.